Аркадзь Куляшоў. Маці. На бітву крывавую сына праводзіўшы з хаты, на шчасце і удачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, за славою прыйдзе з паходу. Дарэмна чакала і шчасце, і долі. Упалі зярняты на камень шчарбаты ў полі. Дарэмна паўнюткія вёдры цягала і камень у спёку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны. Два лета кіпелі на ім яны, як на патэльні. Як камня упала цярпялівая маці ў знямозе. У роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе. Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы. За гэтай вярбою гатова я стаць над табою. Твайго пешахода ў засень ад спёкі б хавала, у час непагоды ад бур і дажджоў засланяла. Старымі рукамі твой дом падмятала штодня я. Улашчы свой камень, дарога мая палявая. Сказала дарога ёй: «Скардзішся, маці, дарма ты, не ўзыдуць зярняты, бо ўпалі на камень шчарбаты. Не першая ты каля камня заходзішся з жалю. Не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі. Яго закацілі чужынцы, чужыя, маўклівы. Даўно ён ляжыць пры гасцінцы. За Бога яго закацілі і кінулі ў поле, каб сына свайго не даждалася маці ніколі. Не ўзыдуць зярняты ні ўвосень на ім, ні вясною, пакуль ён не стане зямлёю, заклятай табою». З дарогі ўставала і каменю маці сказала: «Вады табе мала, і матчыных слёз табе мала. Цяпер я крывёю сваёю цябе праклінаю, і ты станеш зямлёю, а каменем стану сама я». І тройчы такой кляцьбою той камень пракляла. Стаў камень зямлёю, сама ж яна каменем стала. На камні былым пры дарозе узыходзяць зярняты. Вяртаецца сын па дарозе з паходу да хаты.